Як пакаралі беларуса, які атакаваў паўлатушку. Чаму світанак не дацягвае да зары, а таксама тысячы пілігрымаў на фэсце ў Буцлаве. На Белсаце галоўныя падзеі суботы. Я, Алесь Залеўскі, вітаю спадарства і заклікаю паставіць лайк гэтаму відэа, каб болей людзей пабачылі навіны па-беларуску і без цэнзуры. Больш за 1700 затрыманняў з палітычных матываў ад пачатку года. Такія звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Нягледзячы на сёлетняе вызваленне шэрагу палітвязняў, праваабаронцы канстатуюць, гаварыць пра змякчэнне рэпрэсіяў не выпадае. І гэта нягледзячы на перамовы афіцыйнага Менску і ЗША. Літоўскія медыі паведамляюць пра чарговы раунд беларуска-амерыканскіх кантактаў. Руслан Ігнатовіч працягне. Агульная колькасць асуджаных за палітыку з 2020 года як мінімум 7116 чалавек. Большасць з іх ужо на волі, але на сёння 1160 асобаў застаюцца за кратамі. Гэта звесткі праваабарончага цэнтру «Вясна». Праваабарончая арганізацыя «Дысідэнт BY» называе яшчэ большыя лічбы палітвязняў. Это не главный показатель о том, насколько плохо сейчас с правами человека в Беларуси, насколько там сейчас замерла гражданская жизнеактивность. Например, по нашим подсчетам, уголовному именно преследованию в день подвергается 3-4 человека. То есть вот за последние месяцы эта цифра порядка 110 человек в месяц. Цягам чэрвеня праваабаронцы прызналі палітвязнямі 29 чалавек. На волю ж агулам выйшлі прынамсі 33 такія асобы. То бок, замест тых, хто вызваліўся, затрымліваюць і судзяць новых. Адліга не наступае, нягледзячы на дыялог, які вядзе афіцыйны Менск з ЗША. 21 чэрвеня стала вядома, што Лукашенка сустрэўся са спецыяльным прадстаўніком Дональда Трампа Кітам Келагам. Пасля гэтага на волю выйшлі 14 палітвязняў, сярод якіх блогер Сергей Тихановский. Жесточайший режим называется. Ничего нельзя. Тым часам літоўскае тэлебачанне LRT са спасылкаю на свае крыніцы паведамляе, што ЗША падчас сустрэчы Келага з Лукашэнкам узамен на вызваленне палітвязняў не давалі беларускаму боку ніякіх абяцанняў. Мы разумеем, што Лукашенко просто так не сустракаўся бы з амерыканцамі. Мы ведаем пра тое, што ўжо амаль год ідзе гэты перамоўны працэс, у які абодва бакі ўклалі вельмі шмат высілкаў. Яны шмат працавалі над тым, каб выбудаваць гэты механізм для абмену інфармацыі, абмену пазіцыямі. Да таго ж літоўскае тэлебачанне анансуе чарговы раунд беларуска-амерыканскіх перамоваў. Ніякай дадатковай інфармацыі пакуль няма. Алесь Яшченка, Руслан Ігнатовіч, Белсат. Беларускія карыстальнікі інтэрнэту актыўна абмяркоўваюць і каментуюць відэа, якія днямі на сваім YouTube-канале размясціў блогер і былы палітвязень Сергей Тихановский. У першым відэа ён заклікаў беларусаў далучацца да ягонай каманды і фінансава падтрымаць ягоную барацьбу супраць Лукашэнкі. У другім роліку Сергей паскардзіўся на недастатковае падтрыманне. Сорамна і балюча. Менавіта так акрэсліў свае пачуцці блогер Сергей Тихановский, звяртаючыся да беларусаў у новым відэа на YouTube-канале «Краіна для жыцця». Праз некалькі дзён пасля свайго закліку сабраць 200 000 еўраў на, цытата, «моцны удар па лукашызме». Перемен не будет без вашего доверия и поддержки. Я обратился к вам за помощью, и вы задонатили мне 1000 евро. И ждете мощного удара по лукашизму через 3 недели. У каментарах у сацыяльных сетках многія людзі адзначаюць, яны не гатовыя фінансаваць падобныя праекты. Маўляў, невядома, што такое удар па рэжыме, калі няма нават плану. Гэтак палітолог і ўдзельнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў лічыць, што Тихановский, цытата, выказвае крыўду там, дзе трэба паказаць лідарства. Ён падкрэслівае, беларусы не раз даказвалі здольнасць да салідарнасці, збіраючы сотні тысяч долараў для палітвязняў, беларускіх добраахвотнікаў, што бароняць Украіну, і для цяжкахворых. Меркую, што на гэтым кар'ера Тихановскага і Тихановскай скончылася. Магчыма, у гэтым і была задумка ўладаў. Гэта ж трэба так прынізіць беларусаў тым, што яны не купіліся на відавочную чарговую авантуру. Карацей, гэта новы свет, гэта новы сумны свет, у якім вы не ведаеце беларусаў, а яны не ведаюць вас. Давайте для пачатку пазнаёмімся, а ўжо пасля пасварымся.
У сваю чаргу блогер Александр Кабанаў прапаноўвае перад тым, як крытыкаваць Сергея Ціханаўскага, зачыніцца на 10 дзён у пустым пакоі і паспрабаваць уявіць, што значыць 5 гадоў у адзіночнай камеры. Падтрымаў Ціханаўскага і палітык Анатоль Лябедзька. А можаце ўявіць, што ёсць тыя, на чыім календары і гадзінніку не ліпень 2025, а лета 2020. 5 гадоў, якія цалкам вырваныя з жыцця. Чалавек яшчэ і кілаграма жывой вагі не набраў, а ўжо паўтоны хейту атрымаў. Мы паспрабавалі звярнуцца па каментар да самого Сергея праз прэсавую службу Святланы Ціханаўскай. Нам адказалі, што сёння не ўдасца. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Депортация и 1400 евро штрафу. У столицы Польши осудили студента Варшаўскага университета беларуса Евгена Казанцева. 2 ліпеня падчас публічнай лекцыі ён напаў на беларускага палітыка і грамадскага дзеяча Паўла Латушку, кінуў у яго сметніцу і выкрыкваў абразы. Паводле варшаўскай пракуратуры дзеянні Казанцева кваліфікаваныя паводле 2 артыкулаў крымінальнага кодексу Польшчы паклёп і замах на недатыкальнасць асобы. Казанцев прызнаў віну і патлумачыў, што дзеяў у стане афекту. З ягоных словаў напад на Латушку дазволіць яму свабодна вярнуцца ў Беларусь, бо ў яго скончылася віза. За некалькі дзён да гэтага інцыдэнту Казанцев спрабаваў сарваць выступ беларускага палітыка Зянона Пазняка. Дональд Трамп падпісаў маштабны законапраект аб скарачэнні падаткаў і дзяржаўных выдаткаў, які сам назваў, цытата, «вялікім прыгожым законам». Асноўнае палажэнне дакументу – меншыя падаткі для бізнесу і заможных грамадзянаў, больш грошай на абарону і бяспеку межаў, але скарачэнне сацыяльных праграмаў. Паводле ацэнак бюджэтнага бюро Кангрэсу, у выніку новага закону за 10 гадоў дзяржаўная пазыка США можа вырасці амаль на 4 трыльёны долараў. Асабліва рэзка крытыкуюць скарачэнне праграмы Medicaid, якая дапамагае з медычным абслугоўваннем малазабяспечаным. До 12 мільёнаў амерыканцаў могуць страціць доступ да меддапамогі. Закон актыўна падтрымалі рэспубліканцы, дэмакраты ж назвалі яго падарункам багатым. Ён працягвае выклікаць вострыя спрэчкі ў амерыканскім грамадстве. Адзін з самых актыўных праціўнікаў ініцыятывы, мільярдэр Ілон Маск, заявіў, што законапраект Трампа загоніць насельніцтва краіны ў пазыковую яму. У некаторых штатах супраць новай ініцыятывы прэзідэнта прайшлі вулічныя пратэсты. Беспилотники атакуюць Россию. Мэтай украінскіх дронаў сталі аэрадромы баявой авіяцыі і прадпрыемствы военно-прамысловага комплексу. У генеральным штабе ЗСУ заявілі, што беспілотнікі трапілі сярод іншага у склады з кіраванымі авіябомбамі і пашкодзілі некалькі самалётаў. Удары прыпалі на аб'екты ў Воронежскай і Саратаўскай вобласцях. Таксама атакаваны военны аэрадром у Энгельсе. У Чувашыі дроны атакавалі прадпрыемства ВНИР «Прагрэс», які вырабляе антэны «Камета». Яшчэ адной цэллю украінскіх беспілотнікаў стаў аэрадром Барысаглебску пад Воронежам. Праз атаку некаторыя аэрапорты Расіі прыпынілі працу. І вяртаемся да тэмаў з Беларусі. Прадукцыя Беллёгпраму можа канкураваць з кітайскімі вытворцамі. Што праўда, пры выкананні некаторых умоваў. Пра гэта заяўляюць чыноўнікі. Ці так гэта насамрэч? Разбіралася Наста Печанькова. Зручная, якасная, з натуральных матэрыялаў. Так можна ахарактарызаваць беларускую вопратку. Вось толькі незадача, чамусьці пры ўсіх гэтых параметрах попытам у беларусаў яна не карыстаецца. Нашыя пакупнікі абіраюць больш таннае кітайскае адзенне. Тым часам Беллёгпрам запэўнівае, беларускае адзенне можа зрабіцца альтэрнатываю мас-маркету, што адчуваецца ў Кітаі, Пакістане, Бангладэшы ды іншых азіяцкіх краінах. Галоўным козырам айчынных вытворцаў паводле кіраўніцы канцэрну Тацяны Лугіной мусіць быць эксклюзіўнасць і брендаванасць. Наколькі гэта канкурэнтнаспасобна, я не ведаю. І ці дапаможа такое брэндзіраванне, бо мне здаецца, больш значна трэба правесці вялікую работу, якой няма зараз па маркетынгу добраму, каб проста пра гэтыя бренды, гэтыя вырабы даведаліся. Сярод папулярных айчынных брэндаў Беллёгпраму Лугіна назвала світанак, які мае ажно 127 крамаў як у Беларусі, так і Расіі, а таксама беларускі лён і поле кветак, што займаюцца вытворчасцю лянога тэкстылю і адзення для дому. Гэтыя ж брэнды нібыта маюць паспяховы досвед продажу на маркетплейсах, да чаго, маўляў, мусяць імкнуцца ўсе беларускія
бренды. Уявленне аб тым, што ёсць нейкія бренды, якіх любяць пакупнікі, но гэта магчыма ў Беларусі. Нейкія асобныя класы ведаюць, што ёсць світанак, ёсць нейкія іншыя прадпрыемствы. Калі вы запытаецеся у Расіі, не кажучы ўжо пра іншыя краіны, дзе працуюць гэтыя маркетплейсы, то гэта зусім невядомыя бренды. Гэта ноунеймы, якія будуць параўноўваць толькі з пункту гледжання кошту. Летась галоўным спажыўцом беларускіх тавараў была Расія, але іх таксама актыўна прадавалі ў шэраг краінаў СНД. Апроч таго, Беллёгпрам, нягледзячы на санкцыі, зноў выйшаў на еўрапейскі рынок і нават павялічыў экспарт прадукцыі ў краіны Еўропы на 26%. Это ткани льняные, это одежда с льна. Бывает даже и приезжают люди с Эстонии, Литвы только за этим продуктом. Пакуль Беллёгпрам справаздачыцца пра поспехі ў экспарце, беларусы не надта хочуць набываць сваё. Паводле апытання ў соцсетках Белсату, асноўныя пляцоўкі, дзе нашыя суайчыннікі абнаўляюць гардэроб, мас-маркет, Алиэкспрэс, Уалберес і секонд-хенды. Для таго, каб замахивацца на сусветны рынок, трэба будаваць зусім іншыя бізнес-працэсы. Напрыклад, мы ведаем, што ў Зары раз на 2 тыдні змяняецца калекцыя. Ці гатовы світанак, ці любое іншае беларускае прадпрыемства ў дзяржаўным секторе менять коллекцию у Лёгпраме раз на 2 тыдні. Я упэўнены, што не, што так не будзе. І не будзе так не тое, што хутка, а не будзе ніколі, пакуль гэтымі прадпрыемствамі кіруе дзяржава. Такая адданасць беларусаў хуткай модзе не вельмі падабаецца чыноўнікам. Гэтак напрыканцы траўня АМАП правіў ператрус у буйной сетцы адзення з Еўропы, што валодае амаль сотні крамаў па ўсёй краіне. У выніку сілавікі затрымалі 11 асобаў, іх абвінавацілі ва ўхіленні ад выплаты падатку. За месяц да гэтага ўрад дазволіў увозіць рэчы секонд-хенд з Літвы пасля больш чым паўгода забароны. Постоять в очереди. Як пры такім попыце на танныя рэчы секонд-хенду звярнуць увагу пакупніка на якаснае, але дарагое беларускае адзенне? Больш назіраць за тым, што адбываецца больш у свеце і імкнуцца да нейкага развіцця, да пошуках нечага больш прагрэсіўнага і цікавага. І мы сапраўды гэта бачым толькі ў такіх вось індывідуальных вырабнікоў. Прыкладам такіх брэндаў сярод іншага ёсць Тваё, Зен УР і Марк Фармель. Настя Печанькова, Белсат. Сёння на 50-м годзе пайшоў з жыцця рэжысёр Андрэй Бардухаю Арол. Стваральнік унікальнага тэатру ў Гомлі і іншых наватарскіх культурніцкіх ініцыятываў. Памёр Бардухаю Арол ад наступстваў онкалагічнай хваробы ў Польшчы, дзе Гамельчук жыў апошнія гады. Рэжысёр працаваў у шматлікіх тэатрах Менску і Гомельшчыны. Пасля сыходу ў 2016-м з маладзёжнага тэатру Гомля разам з жонкай Алесяй і некалькімі акторамі заснаваў незалежную тэатральную студыю «Тім Тэатр». Праект гэтай студыі «Атмасферныя спектаклі для невідушчых» атрымаў прэстыжную ўзнагароду на конкурсе сацыяльных ініцыятываў «Social Weekend». Гэта былі пастаноўкі ў поўнай цемры, у якіх акцэнт рабіўся на гук, голас, рух і уяўленне. Спектаклі ствараліся ў тым ліку для людзей з парушэннямі зроку, але былі адкрытыя для ўсіх. У 2020 годзе Андрэй і ягоная сям'я падтрымалі пратэсты ў Беларусі. Праз год у выніку пагрозы крымінальнага пераследу ім давялося пакінуць краіну. Духоўная і культурная традыцыя беларусаў. Фэст, звязаны з ушанаваннем цудадзейнага абраза Маці Божай Буцлаўскай, адбываецца гэтымі днямі ў санктуарыі Маці Божай у Буцлаве. Сёлета пад дэвізам «Міласэрнасць Божая, давяраем табе» праходзіць. А Уладзіслаў Корсак распавядзе пра значэнне гэтай падзеі. Прыкладна 2500 чалавек сабраліся сёлета на Буцлаўскі фэст. Стартавай кропкай для найбольш масавых пешых пілігрымак у буцлаўскі санктуары сталі Маладзечна і Менск. Напэўна, замушалі ў гэты шлях вас, але заўсёды гэты шлях хоць і складаны, але радасны. Дзеля чаго людзі гатовыя праходзіць пешшу нават пад 300 кіламетраў. Абраз Маці Божай Буцлаўскай стварылі ў 16 стагоддзі ў Італіі або Вільні. У 1598 годзе князь Ян Пац перадаў яго манахам-бернардзінцам у Буцлаў. У хуткім часе манахі зафіксавалі першыя цуды пасля малітваў перад абразом. Буцлаў стаў цэнтрам паломніцтва.
Пілігрымкі, а адпаведна і фэст у Буцлаве адрадзіліся ў 1990-е. У 1998 годзе папа рымскі Ян Павел II дазволіў каранацыю святога абраза папскімі каронамі. Гэта найвышэйшае прызнанне значэння святыні для касцёлу. Яшчэ праз 10 гадоў ужо сам фэст уключылі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Буцлаўскі фэст яшчэ і сімвал яднання. Штогод ён збірае тысячы пілігрымаў з усёй Беларусі і з-за мяжы. Людзей розных узростаў, сацыяльных груп і веравызнанняў. Адной з самых яскравых падзеяў фэсту ёсць начная працэсія з копіяй абраза Маці Божай Буцлаўскай. Гэта такая падзея, якая становіцца нейкай знакавай у жыцці. Многія, з кім мы размаўлялі там, высветлілася, што яны былі ахрышчаны і хадзілі ў праваслаўную царкву, але яны наведвалі Буцлаўскі фэст і казалі, што яны адчуваюць некае такое ачышчэнне, некую такую прыналежнасць для свайго народу. Галоўную імшу на Буцлаўскім фэсце ўзначалілі арцыбіскуп Юзеф Станеўскі і апостальскі нунцый Іньяціо Чефаліо. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код. Калі вы глядзіце нас у YouTube, стаўце падабайкі і пакідайце каментары пад нашай трансляцыяй. У апісанні да відэа ёсць інструкцыя, як зрабіць гэта бяспечна, а ўжо зараз некалькі матэрыялаў з нашага сайту і сацыяльных сетак. Беларусы чакаюць запісу на польскую візу 4 месяцы і даўжэй, нават праз платных пасярэднікаў і з выкарыстаннем ботаў, ніякіх гарантыяў. Новая сістэма верыфікацыі не спрасціла сітуацыі. Спасылкі прыходзяць рэдка, часта з памылкамі, а запісацца становіцца ўсё цяжэй. Мае калегі са старонкі belsat.eu пагутарылі з беларусамі, якіх чаканне давяло ўжо амаль да адчаю, ды паглядзелі, што пішуць у так званых візавых чатах. Людзі плацяць сотні рублёў, але вынік, як у латарэі. Некаторыя спрабуюць прайсці верыфікацыю па 10-15 разоў, марнуюць шмат часу і грошай, але месцаў не хапае. Суразмоўца маіх калегаў, Павел, чакае запісу на падачу дакументаў на візу праз памагатараў з лютага. Гэта ўсё максімальна ненармальна. Калі нават за 1000 рублёў шалёныя грошы, ты не можаш запісацца. Я не ведаю, ці ёсць сэнс далей чакаць, ці шукаць працу тут. Нейкая сапраўдная жалезная заслона вакол нас і нашай краіны, і няясна, хто найперш вінаваты, хто яе стварае. Польша неаднойчы заяўляла, што будзе змагацца з сеткаю памагатараў, якія зарабляюць грошы на польскіх візах, а таксама з ботамі, дзякуючы якім немагчыма самастойна зарэгістравацца на падачу. Падрабязнасці на нашай старонцы ў матэрыяле Ганны Ганчар. Бортніцтва – адна з найстаражытнейшых пчалярскіх традыцыяў, што захавалася ў беларускіх лясах і адраджаецца ў Польшчы. Якім чынам польскія аматары дабіліся ўнясення старадаўняй распаўсюджанай у Беларусі традыцыі ў спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО. Мой калега Зміцер Міцкевіч наведаў горад Аўгустаў у Польшчы і пагутарыў з сябрам бортнага братэрства. Бортніцтва – гэта старадаўні спосаб збірання мёду, які адрозніваецца ад сучаснага пчалярства. Замест вуллёў людзі выкарыстоўваюць борці, драўляныя калоды, якія падвешваюць на дрэвах у лесе, дзе жывуць дзікія пчолы. Яны самі знаходзяць борці і засяляюцца туды. Мёду ў борці вельмі мала, звычайна не больш за 2 кілаграмы на год, таму кошт такога мёду вельмі высокі. У Беларусі гэтая традыцыя захавалася з даўніх часоў, а ў Польшы яна ўжо была амаль страчаная. Аднак, дзякуючы захапленню і шчырай цікавасці польскіх аматараў пчол, бортніцтва ў Польшы адраджаецца. Больш падрабязна пра бортніцтва чытайце ў матэрыяле Зміцера Міцкевіча на нашай старонцы ў інтэрнэце. А вось у Кіеве маленькі сабака здзейсніў вялікі подзвіг. Шпіц на мянушку Бадзі уратаваў сваіх гаспадароў падчас начнога абстрэлу горада расійскімі беспілотнікамі. Калі прагучалі першыя выбухі, сабака пачаў настойліва будзіць сям'ю, спрабаваў цягнуць іх у сховішча. Паводле гаспадароў, калі б не Бадзі, яны не паспелі б схавацца і маглі б загінуць. Відэа проста цяпер, а таксама на нашым канале ў Фейсбуку. Він почав всіх будити і вів нас до... щоб ми виходили і йшли в підвал. Він за нас дуже сильно переживав. І якщо б не він, то ми б загинули.
13 гадоў таму у небе над Беларусю з'явіліся незвычайныя пратэстоўцы. Сотні плюшавых мядзведзікаў на маленькіх парашутах. Гэта была акцыя шведскіх пілотаў, якія скінулі цацкі з самалёта. Да мядзведзікаў былі прымацаваныя таблічкі з патрабаваннем права на выказванне ўласнай думкі і абароны правоў чалавека ў нашай краіне. Тая акцыя перарасла ў сапраўдны міжнародны скандал. Што адбылося далей, глядзіце ў відэа маіх калегаў, а таксама на тэлеграм-канале Белсату. Гэта ўсё, што мы падрыхтавалі ў нашым суботнім выданні. З вамі быў Алесь Залеўскі. Усім добрых выходных.